І Белсат вітае сваіх гледачоў у жывым эфіры і запрашае на першае сёння выдання навінаў. З вами Александр Пуціла. Добрый дзень. Прадаецца завод. На гандляванне са стартавай цаною крыху большай за 6 мільёнаў рублёў выставілі барысаўскі кансервавы завод. За гэтай грошы прадаюцца будынкі, абсталяванне, мэбля і офісная тэхніка. Але ахвочых купіць завод няма, а тым часам ад продажу залежыць выплата заробкаў. Каля 130 былых працаўнікоў заводу дагэтуль не атрымалі аплаты сваёй працы за леташні снежань. Заробкі ім абяцаюць выплаціць пасля продажы заводу. Ён мае быць зліквідаваны да 30 снежня. Пяты пакет санкцыяў будзе найперш скіраваны супраць арганізатараў нелегальнай міграцыі. Пра гэта распавёў амбасадар Еўразвязу ў Беларусі Дырк Шубель. На жаль, усе нашыя заклікі засталіся непачутымі, таму мы цяпер рыхтуем пяты пакет санкцыяў, які, хутчэй за ўсё, засяродзяцца ў першую чаргу на пытанні міграцыі, але не толькі. Пакуль жа, нягледзячы на папярэднія санкцыйныя пакеты, таваразварот Беларусі з краінамі Еўразвязу ў студзені-жніўні вырас больш чым на 43%, гэта больш чым на 10 мільярдаў долараў. Паводле дадзеных нацыянальнага статыстычнага камітэту, экспарт тавараў у Еўразвяз вырас удвая да 6 мільярдаў долараў, імпарт жа да 4. Асноўныя гандлёвыя партнёры Беларусі – Расія. Далей з вялікім адрывам Украіна, Кітай, Нямецчына, Польшча. Увялі новы падатак, а цяпер штотыдзень тлумачыць беларусам, навошта ён. У Міністэрстве фінансаў назвалі ажно 3 прычыны ўвядзення падатку на кватэры. Раней казалі, што падатак уводзіць для таго, каб, цытата, зацікавіць людзей не пакідаць вясковай мясцовасці. Цяпер дадалі, што яго мэта – папоўніць мясцовыя бюджэты. А трэцяя прычына – выраўнаваць падатковую нагрузку паміж грамадзянамі. Паводле падлікаў, менчукам давядзецца плаціць падатак за двухпакаёвую кватэру каля 48 рублёў, а жыхарам абласных цэнтраў каля 27. Новы падатак з'явіцца з наступнага года. Кваліфікаваную медычную дапамогу можна атрымаць з дому, без выкліку лекара. Гэта магчыма дзякуючы онлайн-кансультацыям. Некалькі беларускіх медцэнтраў стварылі супольны праект. Сервіс онлайн-кансультацыі з лекарам адкрыў партал 103 BUI, супольна з 6 медычнымі цэнтрамі. Каб трапіць на онлайн-кансультацыю, дастаткова мець смартфон або камп'ютар. Значна раней платформу для бясплатных кансультацыяў з лекарамі розных спецыяльнасцяў запусцілі звольненыя за нелаяльнасць да рэжыму медыкі. Такі спосаб камунікавання з адмыслоўцамі карыстаецца папулярнасцю. Прышчэпка праз нос у выглядзе спрэю. Расійская фармкампанія «Генерыум» падала заяўку на правядзенне клінічных даследаванняў распрацаванай ёй назальнай формы вакцыны «Спутнік-В». Як заяўляюць стваральнікі, назальны спутнік пераносіцца значна мякчэй, чым звычайная вакцына, а паводле эфектыўнасці не саступае традыцыйнай. Калі гэтую форму ухваляць, прышчэпка будзе рабіцца ў 2 этапы, як і звычайным спутнікам. Для рэвакцынацыі спатрэбіцца адно ўпырскаванне. Тым часам прыклад Аргентыны, дзе насельніцтву ўвялі больш за 11 мільёнаў дозаў вакцыны «Спутнік-В», даказвае яе эфектыўнасць. На графіку відаць, як пасля вакцынацыі зменшылася ў краіне смяротнасць ад COVID-19. Але Лукашенко спутнікам расійскай вытворчасці ці беларускага разліву прышчапляцца не збіраецца. Чаму? Пра гэта распавёў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Узурпатор в очередной раз обманул белорусов. Оказывается, была проведена спецоперация службы безопасности Лукашенко при участии агентов внешней разведки Беларуси под дипломатическим прикрытием по закупке вакцин Pfizer, которые дипломатическим транспортом одного из посольств были ввезены на территорию Беларуси. И в резиденции узурпатора, в медицинской части этой резиденции, он и ближайшие члены его семьи были привиты вакциной Pfizer европейского производства. Напярэдадні, наведваючы Лідскі раённы шпіталь, Лукашенко заявіў, што для вакцынацыі беларусаў не бачыць сэнсу завозіць заходнія вакцыны. Зубры з Беларусі могуць эміграваць. Іх у Белавежскай пушчы стала зашмат. Паводле апошняга перапісу там жывуць 675 зуброў. Гэта удвая болей, чым неабходна для камфортнага існавання папуляцыі. Зубры ў пошуках ежы пачалі выходзіць на аграпалі, наносячы страты гаспадаркам. А гэтага зубра зняў жыхар Глыбочыны, што на Віцебшчыне. Зубр прыбіўся да астатку кароваў недалёка ад вёскі Лучайка. Уладар звяроў разгульвае ў кампаніі цялятаў ды пазуе для ахвотных яго сфатаграфаваць. Мы падсумавалі галоўнае на гэты час і працягваем збіраць інфармацыю. О 17 гадзіне распавядзём пра падзеі ў свеце.